Тэрыторыі пацярпелы ў выніку чарнобыльскай катастрофы вачыма італьянскіх сяброў. Гэтая тэма стала адной з цэнтральных у дакументальным фільме «Дракон белай зямлі», знятым італьянскімі журналістамі з горада Матэра пры падтрымцы дабрачыннай асацыяцыі «Гасціннасць без межаў». На працягу больш як 15 гадоў яна займаецца праграмай аздараўлення беларускіх дзяцей з пацярпелых раёнаў, а таксама з дамоў-інтэрнатаў, якія ў асноўным знаходзяцца на Гомельшыне. Так, здымкі фільма праходзілі ў палескім радыяцыйным заповеднику, Хойніках, Рэчыцы і Гомелі. Гэты фільм як знак павагі і ўдзячнасці не толькі дзейнасці італьянскіх валанцёраў, але і працы беларускіх настаўнікаў, выхавальнікаў і сацыяльных работнікаў. Дарэчы, стужка «Дракон белай зямлі» выйшла ў фінал міжнароднага конкурсу дакументальных фільмаў у Рыме. Яго вынікі будуць падведзены напрыканцы гэтага тыдня.